Вітаю вас, паважаныя гледачы. З вами Александр Кнырович и «Атмосфера». Анастасия Волочкова, Ван Дам, Жан-Клод и Александр Лукашенко. Что их аб'ядноўвае, як думаеце? Здавалася б, нічога, такія розныя лёсы, але не спяшайцеся рабіць высновы. Ёсць нешта агульнае і пра гэта ў сённяшняй атмасферы. А таксама пра тое, наколькі мы гатовыя да вайны з эканамічнага гледзяшча. Як у нас з адзінствам паміж Беларусію і Расіяй, свята ўсё ж такі, юбілей. Вы не заўважылі? І хто? Якая краіна, які вораг збіраецца ўбіць клін паміж нашымі народамі? Ёсць такія недругі ці сябры. Так адразу і не разбярэшся. Спадзяюся на вашу дапамогу. І пра тое, колькі ў Беларусі стратных прадпрыемстваў, якую долю кватэру купляюць тыя самыя расейцы ў Менску. Нешта яны да нас цягнуцца гэтую вясной. І наколькі добрая, вядомая на ўвесь свет, беларуская малочная прадукцыя. І так, без рубрыкі Качанова мы вас таксама не пакінем. Таму запарце сабе кубачак гарбаты, зрабіце бутэрброд і усаджвайцеся, як мага ямчэй. Гэта атмасфера. І мы гаворым пра беларускую эканоміку проста. Паехалі! На гэтым тыдні мы рыхтаваліся ваяваць. І наш ляснік генералісімус праводзіў нараду з гэтай нагоды ў сваім класічным стылі. Абяцаў звольніць усіх, хто выжыве. Вось послухайте. Мы готовимся к войне, потому что всю гадость, которая в нашей армии есть, а ее предостаточно, не хотелось бы показывать прежде всего нашим потенциальным противникам, может быть, и врагам. Не хотелось. Я под вас подстраиваться не намерен. Вы будете подстраиваться под главнокомандующим. Если вы хотите, в будущей войне, не дай Бог она будет, остаться живыми. А если мы будем и дальше так продолжать, как некоторые из нас, не только мы живыми не останемся, но и наши подчиненные. Я человек военный и хорошо знаю, что у нас происходит в армии, как это было тогда и как оно сейчас, и все наши косяки, откуда они взялись. Но чтобы вы меня не обманывали, а я служил на разных должностях, от рядового до офицера, я знал, как врут военные. И я понимал, что это вранье в армии не изжито. Прежде чем Александр Ильич доложит, хочу вас предупредить, ни один из вас не останется в должности. Ни один, начиная от министра и заканчивая присутствующими здесь, если вы не докажете свою состоятельность. Як думаете, готовая беларуская армія да адбіцця агрэсіі? Я не ведаю, я не эксперт, пра гэта вам раскажуць прафесіяналы у іншых выданнях Белсату. Я ж хочу звярнуць вашу увагу на лічбы, што прымушаюць мяне сумнявацца. Беларуская армія заўсёды была бедная. Калі Расія выдаткоўвала на абарону да вайны каля 3% ВУП, а цяпер каля 8-9%, там гэта галоўны пункт бюджэтных расходаў, то ў Беларусі армія заўсёды была нелюбімым дзіцём. Асабліва на фоне КДБ і МУС. Калі верыць звесткам пра дзяржаўны бюджэт, то ў 2020 годзе расходы на абарону складалі ў Беларусі менш за 1% нашага невялікага ВУП. За гэтыя годы яны ў рублях выраслі ў 3 разы і цяпер складаюць 4,5 мільярда рублёў. Але гэта ўсё яшчэ вельмі і вельмі мала. Каля 1,5% ВУП. Наша армія ўсё яшчэ недафінансавана. І гэты Кутузаў проста шкадуе на яе грошы. Параўнайце вайсковыя бюджэты. Польша больш за 50 мільярдаў долараў у год цяпер. Яны сапраўды рыхтуюцца да адбіцця вайсковай агрэсіі, і іх можна зразумець. А Беларусь 1,5 мільярда. Розніца у 30 разоў. Нават у параўнанні з Літвою нашыя расходы на армію ніжэйшыя ў 3 разы. Мы сапраўды хочам праверыць армію на справе. Дзякуй Богу, нападаць на нас ніхто не збіраецца. Гэта была б катастрофа, параўнальная з чэрвенем 41-го года. Чаму? Таму што і беларускія калгасы, і беларускі футбол,
І беларуская армія кіруецца паводле адных і тых жа прынцыпаў. На жаль. Да іншых навінаў. На гэтым тыдні было свята Дзень адзінства Беларусі і Расіі. Вы не заўважылі? 30 гадоў таму ў Крамлі тады яшчэ легітымны Лукашенко падпісаў пагадненне з Ельцынам аб стварэнні супольнасці, а потым і саюзу Беларусі і Расіі. Тады ён марыў заняць месца Барыса Мікалаевича. Але расійскія эліты не далі гэтаму адбыцца. Гісторыя была амаль галівудская. За гэтыя гады некаторыя пагадненні былі зрэалізаваны. Мяжа празрыстая, беларусы могуць перабываць на тэрыторыі Расіі без візаў, вучыцца, працаваць. Але ці ёсць нешта яшчэ? Усе 30 гадоў, як толькі заходзіць размова пра рэальную інтэграцыю, пра тое, што трэба хоць крыху падзяліцца сваёй уладай у Беларусі, Лукашенко паводзіць сябе як гераіня Джуліі Робертс, збеглая невеста. Ці, як цяпер кажуць, як талерачніца ў дрэнным сэнсе. І жаніх ужо пастарэў. І, здавалася б, зразумеў, што ніхто не збіраецца ні роумінг касаваць, ні надаваць расійскім кампаніям тыя ж правы, што і беларускім. Тут, у нас. Но паспрабуйце прадаць беларускім каўгасам камбайн Россельмаш. Вам нічога не ўдасся. Я ўжо не кажу пра адзіную валюту. Еўрапейскі звяз ішоў да яе менш за 10 гадоў. А мы ў гэтым пытанні там, дзе былі 30 гадоў таму. Ну і вядома, роумінг, які так і не быў скасаваны. Нягледзячы на ўсю глыбіню і шырыню нашай інтэграцыі. Бюджэт саюзнай дзяржавы ў гэтым годзе $100 мільёнаў. Бюджэт еўрапейскага звязу 200, але не мільёнаў, а мільярдаў. Ніякай саюзнай дзяржавы не існуе. Але мы фактычна ў становішчы каланіяльнай залежнасці. Расія для нас 2/3 экспарту, 2/3 замежных інвестыцыяў і 2/3 вонкавых даўгоў. І калі вам захочацца са мною паспрачацца, узгадайце, колькі расійскіх сцягоў было 2 красавіка ў Менску, і паспрабуйце знайсці беларускі у Маскве. І праўда, навошта ў метраполі вешаць сцягі адной з калоніяў? Ну так. Хаця вось самыя расіяне, ну тыя, што не ў Крамлі, як быццам збіраюцца ў Беларусь. Не на 2-3 дні берасцейскую крэпасць паглядзець, пасядзець на Зыбіцкай і нешта купіць у Зара, а назаўсёды. Беларусь актыўна абмяркоўваецца ў іхных сацыяльных сетках, як месца для рэлакацыі, пераезд. І вось ужо эксперт рынку нерухомасці Менску паведамляе, што ў сакавіку расіяне здзейснілі 10% угодаў з нерухомасцю, а раней было не больш за 3%. Рост у 3 разы. Гэта не жарт. Як вы, гатовыя прымаць? Ну, вось гэтых самых. З трыкалорам, з шаманам, з Пуціным. У мяне ёсць простае тэставае пытанне для такіх расейцаў. Ці прызнаюць яны, што межы Расіі – гэта межы, замацаваныя ў 1991 годзе? Калі так, ёсць пра што з імі пагаварыць. А калі не, гэта азначае, што яны не прызнаюць незалежнасці Рэспублікі Беларусь. Вось так, проста. І ні ў адной еўрапейскай краіне ім, вядома, не далі б магчымасці жыць, працаваць, набываць нерухомасць з такімі поглядамі. Ці ёсць каму задаць такое нескладанае пытанне ў Беларусі? Ну як, здагадаліся, што ў агульнага ў Валачковай, Вандама і Лукашэнкі? Правільна, гэта ўменне рабіць шпагат. Як у яго штаны не рвуцца? Я шчыра не ведаю. Ну вот як? З аднаго боку цалавацца, абдымацца з амерыканцамі, ну, куды ўж больш варожая да Беларусі дзяржава. А з другога рыхтавацца да вайны. Да вайны з Захадам, па сутнасці, з імі ж. І з Пуцінам, вядома, таксама непрыгожа выходзіць. Толькі мы адзначылі юбілей 30-годдзя нязломнага сяброўства, як ужо абмяркоўваем з амерыканцам Коулам,
як бы гэта нам набываць нафту не ў Расіі, а ў іх, у амерыканцаў, хоць і венесуэльскую. І ўсё гэта на фоне поспехаў украінскіх вайскоўцаў, якія разбілі порт у Усть-Лузе і скарацілі магчымасці экспарту расійскай нафты адразу на 40%. Гэта не проста шпагат, падоўжаны або нават папярэчны. Гэта калі ў нас там чэмпіянат свету? Не ў гімнастыцы, а ў скачках у ваду. Ёсць у нас патэнцыйны чэмпіён, які ідэальна ўваходзіць у воду і выходзіць сухім. І гэта не першы раз. Ну, брава, калі з нафтай вядома нешта ўдасся, бо папярэднія спробы былі няўдалымі, занадта дорага выходзіла. Але адкрыта кінуць Пуціна з нафтаю было б моцна, было б па-сяброўскі, так, інтэграцыйна. Чакаем развіцця сюжэту. А пакуль давайце ад сусветных праблемаў бліжэй да Беларусі. У студзені амаль траціна беларускіх прадпрыемстваў працавала са стратамі. За мінулы год такіх было ўсяго 13%. Студзень, канешне, спецыфічны месяц. У ім шмат выходных, і ў цэлым эфект святкавання Новага года адчуваецца. Але ў студзені 25-го стратнай была толькі чвэрць прадпрыемств. Рост за год адразу на 6 адсоткавых пунктаў навявае нядобрае прадчуванне. Пагатоў я нагадаю, за студзень-люты наша апрацоўчая прамысловасць абвалілася на 7%. І хуткіх спосабаў патушыць крызіс, што разгараецца, не прадбачыцца. Гэта цяпер надоўга. І пра нашую малочку, ну, ту самую, паводле ГОСТаў. У нас продукты питания идеальные, шикарные продукты. И мясные, и молочные. А когда я был сопливым еще президентом, на второй год меня Господь надоумил. Я сохранил советские ГОСТы. Понимаешь? А Россия перешла на технические условия. То есть, что хочешь, то сам и делай. На мінулым тыдні Россельхознагляд чарговы раз узмацніў кантроль за якасцю прадукцыі асобных беларускіх прадпрыемстваў. У прыватнасці тварагу ад Смалявічае малако і беллакту. У першым выпадку у прадукцыі былі выяўлены дрожжы, што азначае парушэнне тэхналогіі вытворчасці, а вось у другім было значна цікавей. У тварагу выяўлены каліформы. Гэта значыць, выказваючыся інтэлігентна, фекальная мікрафлора. Так, вы ўсё пачулі правільна. Менавіта фекальная. Ніякая іншая. Каліформы – гэта група бактэрыяў, якія звычайна сустракаюцца ў кішэчніку чалавека і жывёлы. Здаецца, што акрамя апісання стандартаў для вытворчасці якаснай прадукцыі патрэбна нешта яшчэ, ну, каб фекаліі не траплялі ў тварог. Як думаеце? Ну и наша любимая рубрика «Качанова». Помните, як наш генералиссимус засмучаўся тым, што ў Макбаі прадаецца кава амерыкана. Ён яшчэ хацеў кола туды запрасіць, але той чамусьці адмовіўся. І вось, каву пермінавалі. І былое амерыкана зрабілася нашай кавай. Указанне выкананае. Як гэта адаб'ецца на продажах? Як думаеце? Напішыце пра гэта ў каментарах і пастаўце лайк нашай праграме, калі вам вядома, падабаецца тое, што мы робім. І ў гэтай рубрыцы была яшчэ адна падзея, што парадавала мяне заўважна больш, чым перамога над амерыкана. Пару месяцаў таму на нарадзе з урадам Лукашенка строга загадаў зліквідаваць непатрэбныя дзяржаўныя структуры цягам першага кварталу. Памятаеце? Вы знаете, вот я смотрю национальный маркетинг и конъюнктуры при МИДе. Какой маркетинг? Какая конъюнктура? Да, такие вопросы есть, так это МИД в целом должен этим заниматься. Какие еще дополнительные структуры? Это блатные кормушки чиновников с раздутыми штатами и зарплатами. Ликвидировать в течение первого квартала 2026 года. Асабліва папала Нацыянальнаму цэнтру маркетынгу і кан'юнктуры цэну. Думаеце, яго як? Скасавалі? Не, не ўгадалі, яго таксама
перайменавалі. Цяпер гэта нацыянальны цэнтр падтрымання экспарту. Як думаеце, калі ён заўважыць? Дарагія сябры, наш выпуск выходзіць якраз на Вялікдзень. Таму віншую вас ад усяго сэрца. І спадзяюся, што, нягледзячы на ўсю непрадказальнасць сучаснага свету, у вашых сем'ях пануе лад, а ў вашых душах спакой. Я вельмі хачу на гэта спадзявацца. Час няпросты, таму падумайце пра блізкіх. Клапаціцеся пра іх настолькі, наколькі гэта ў вашых сілах. У адной з маіх любімых песень ёсць такія словы: «Цяжка без веры жыць». І гэта праўда. Чалавеку абавязкова патрэбна верыць. І я веру. Будзе воскресенне, яго не можа не быць. Такая сёння атмасфера. З вами быў Александр Кныровіч, і ўбачымся. Абавязкова ўбачымся ў наступным выпуску.